Владимир. Норм ці стрём? Адключыць пацыента ад апарата штучнай вентыляцыі лёгкіх, калі шансаў у яго больш няма. Стрём. Хаваць ад родных, што чалавек ужо памірае. Стрём. Трымаць на трубках толькі таму, што сваякі патрабуюць. Стрём. Адмаўляць у рэанімацыі пажылому чалавеку, калі месцаў не хапае. Стрём. Працаваць без эмпатыі, каб не выгараць. Стрём. Стрём. Очень консервативненько. Нет, смотрите, выиграют не от обилия эмпатии, а выиграют от плохой организации. А к эмпатии это не имеет отношения. Если ты любишь людей, ты им стараешься помочь, и все, это базовый инстинкт. Здымаць цяжкую смену алкаголем ці таблеткамі. Алкоголем дома норм. А в працы? Не, исключено. Рабіць выгляд, што змагаешся, калі ўжо зразумела, што пацыенту... Нет, стрём. Плакаць пасля смерці пацыента. Ну, норм. Очень редко, но может быть. Падказваць родным, лепш адпусціць. Норм. Хутка переключацца ад выратавання жыцця да наступнага выкліку. Норм. Сартаваць пацыентаў па шансах на выжыванне. Вообще стрём, но был период, когда этим пришлось заниматься. Спакойна глядзець, як чалавек памірае, калі ты зрабіў усё, што мог. Норм. Усміхацца сваякам, ведаючы, што надзеі ўжо няма. Не, ну усмехаться стрём.